Марина Бацюкова нарадзілася ў Мінску, але фатограф вельмі любіць вандраваць, і на яе персанальнай выставе прадстаўлены здымкі, зробленыя ў гарадах шасці розных краін. Тут можа гучаць музыка вуліц Парыжу, там, не ведаю, Рывалі, Сена. Вот такое ўражанне і адчуванне гэтай прасторы. Яно ёсць у кожным здымкі. Это можа быць Германія, это можа быць Францыя, это можа быць Усход, не ведаю, Грузія, Арменія, Азербайджан, зразумела, Ізраіль, таму што гэта вельмі каларытная краіна. Ну так можна пра кожную сказаць, але ў кожнай з іх свой каларыт. Майстар называе свае работы візуальнымі тэкстамі, якія павінен прачытаць і адчуць наведвальнік выставы. Акрамя таго, Марына Бацюкова для кожнага ўласнага праекта абірае асобную тэхніку. Мне здаецца, калі мы думаем над праектам, мы адразу падсумоўваем усё, што павінна ў ім адлюстравацца. І менавіта гэты праект я адразу для сябе вырашыла, што гэта будзе стужка, аналагавы друк. Ну і, канешне, тут важная графічнасць, і тут я выкарыстоўваю прыём мультыэкспазіцыі. Для мяне не было пытання, толькі без колеру. Ці наадварот, чорны і белы, гэта ж усе колеры адразу. Адчуць армянскія матывы ці рытмы Мюнхена і Берліна або шум Парыжа, а таксама ўбачыць чароўны горад Мцхета і лялечны тэатр Рызо Габрыядзе можна на фотавыставе ў Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі.